Хто застаўся на баку Лукашэнкі? Часам здаецца, што гэта незлічоныя тысячы спецназаўцаў і аператыўнікаў плюс усеаб'емная чынавенская армія прэзідэнцкай вертыкалі. А як насамрэч, наколькі маналітная сістэма ўлады цяпер і наколькі яна знясільваецца шматтыднёвымі пратэстамі? У сённяшнім выпуску мы высветлім, якімі сіламі распараджаюцца ўлады для разгонаў ды затрыманняў, наколькі гэтыя сілы добра экіпіраваны і колькі каштуе ўладам супраціўлення пратэстам на розных фронтах. Вы глядзіце перадачу «Давайте разбираться». З вами Вольга Ратмірова і Станіслав Вашкевіч. І сёння у нашым выданні. Милиция, армия, КДБ. Кто яшчэ? Эта форма была замечена у Дворца независимости. И, судя по всему, это все-таки силовой компонент службы охраны президента. Якія конкретно подраздзелы удзельнічалі ў разгоне пратэстаў і колькі іх было задзейнічана? Колькі каштуюць рэпрэсіі? У нас силовики уже второй месяц без выходных работают, а за это нужно платить. На як доўга яшчэ хопіць грошай у скарбонцы для ўтрымання кантролю над сітуацыяй пры дапамозе сілы? 9 жніўня – галоўны дзень галасавання. Кропкавыя затрыманні днём, а ўвечары каля стэлы Мінск, горад-герой, збіраюцца людзі, а мапаўцы апранаюць супраць газа і пускаюць газ. У горадзе вадамёты ды ваенная тэхніка. Аднаго з пратэстоўцаў збівае аўтазак. Па ўсім горадзе грымяць выбухі светлашумавых гранат. Узброеныя сілавікі са шчытамі выцясняюць дэманстрантаў з цэнтральных вуліц. Адбываюцца масавыя жорсткія затрыманні. Тых, каму ўдаецца прарвацца ў цэнтр, сустракаюць новыя кардоны са шчытамі і ваенная тэхніка. Это нагадывало некий войсковый день. Таки было массивное поступление потерпелых, и у многих из этих потерпелых были травмы, які больш характерные для войскового часу. Там мінно-выбуховые травмы, огнестрельные травмы и так далее. На другі дзень пратэстаў на Пушкінскай адбываецца забойства. Conflict Intelligence Team, каманда, якая займаецца расследаваннем ваенных канфліктаў, змагла апазнаць сярод сілавікоў, што ўдзельнічалі ў разгоне пратэстуючых менавіта на Пушкінскай, дзе забілі Александра Тарайковскага, спецназ КДБ «Альфа» и спецназ МУС «Алмаз». Есть такое подразделение, вот и у них есть фонари на шлемах, видите? Группа «Алмаз». Это спецназ спецназа, «Альфа» задействована под международных террористов, а «Алмаз», он как бы против криминального мира, местного криминального мира, вот, российского криминального мира. А «Альфа» действует, на международной арене. Апрача «Алмазу», гэта структура МУС і «Альфы» КДБ, у Беларусі існуе спецназ унутраных войскаў, знаны таксама пад нумарам сваёй вайсковай часткі 3214, якая знаходзіцца ва Ўруччы. Іх эліта ў 1999 годзе была выдзелена ў спецыяльны атрад хуткае рэагаванне. Першым камандзірам «Сахар», вядомага ў Беларусі таксама пад расійскім скаротам «СОБР», быў Дмітрый Паўлючэнка, якога былыя служыўцы вінавацяць у забойствах палітычных апанентаў Лукашэнкі. Ёсць спецназ памежнікаў, знаны пад скаротам «АСАМ» – атрад сілаў актыўных мерапрыемстваў, сілы спецыяльных аперацый, у прастамоўі армейскія дэсантнікі. І нарэшце служба аховы прэзідэнта. Хто ж яшчэ з іх, акрамя «Альфы» і «Алмазу», прымаў удзел у разгонах? ОМОН 100%, строевая милиция, то есть, да, и у нас есть милицейские полки, есть милиция срочной службы. Маленькие худые ребята с голыми погонами. Это милиция срочной службы. Они точно служат как военнослужащие. Так, внутренние военнослужащие внутренних войск 100%. Значит, спецназ Министерства внутренних дел, судя по всему, вот потому что вы показали. И весьма вероятно, что для действия против каких-то отдельных личностей, для задержания их использовался «Алмаз», судя по экипировке. Ну и для защиты, не знаю, как для разгона, для защиты определенных объектов и непосредственно резиденции президента использовала служба безопасности президента. Это нет вопроса. Везде, где был президент, везде была служба безопасности президента. Ну и для охраны периметра, для оцепления использовались военнослужащие вооруженных сил. При анализе адмыслоўцы ў першую чаргу звяртаюць увагу на экипировку. У них защитное обмундирование закрывает и руки, и плечи, и типа керасы на груди бронежилет, и шлем защитный.
Думаю, что это спецназ действует, который захватывает определенного человека. Вот это мы видим здесь ОМОН. Разницу чувствуете, да? ОМОН в балаклавах. Качество защитного оборудования, шлемы с защитными щитками, здесь этого нет. Думаю, что здесь мы имеем дело с алмазом, потому что и нештатное вот у него оборудование, і у нього вооруження нештатне. Паводле фотаздымкаў, якія з'яўляліся ў прэсе, дзеля аховы шэрагу аб'ектаў і рэзідэнцыі Лукашэнкі была задзейнічана служба бяспекі прэзідэнта, якая рэдка становіцца ў форме твар у твар з дэманстрантамі. Эта форма была замечена у Дворца независимости, и, судя по всему, это все-таки силовой компонент службы охраны президента. Они не только носят костюмы, а под ними бронежилеты, но также, когда выполняются силовые операции, там есть вот и силовая часть, силовой компонент, есть агентура, есть телохранители. Аналізуючы фота аднаго з сілавікоў, у ананімнай экіпіроўцы Александр Алесін дапускае, што гэта мог быць як алмаз, так і сілы спецыяльных аперацый, армейскі спецназ. Могут быть и силы специальных операций. Силы специальных операций – это у нас 3 бригады есть сил специальных операций, десантно-штурмовые бригады. 38-я, 103-я и 5-я бригада. У него с телескопическим прикладом явно не штатное вооружение, ни белорусской сборки, ни российской сборки. Скорее всего, это западный какой-то образец, который имеется на вооружении сил специальных операций. А у них практически вооружение всех стран мира есть. Вот. Особенно вот свидетельствует вот это вот. Шлемы, там может даже быть у него и мини-компьютер в этом шлеме наряду с камерой. Наша проверка показала, што падобныя шаломы напярэдадні выбараў закупала і Міністэрства ўнутраных спраў. Тендер на суму 21 040 рублёў адбыўся напрыканцы ліпеня. Дэпартамент фінансаў Міністэрства ўнутраных спраў набыў антэну да радыёстанцыі, 15 камплектаў навушнікаў і 6 чорных ахоўных шаломаў з тэлефоннай і радыёсувяззю. Для первичной обработки информации и связи с вышестоящим командованием. Падчас разгонаў у Альфы былі заўважаны аўстрыйскі пісталет «Глок», нямецкі пісталет-кулямёт МП-5 вытворцы «Хеклер» і «Кох», а таксама пісталеты тыпу П-226 ад «Зігзаур». Яны былі заўважаны як у Альфы, так і ў «Алмазу». І тут узнікае пытанне, адкуль у беларускіх сілавікоў навейшая еўрапейская зброя, калі з 2011 году Захад увёў супраць Менску ўзброенае эмбарга у адказ на здушэнне тагачасных паслявыбарчых пратэстаў. Со Словакией у нас, так скажем, большой оборот оружия, ну, скорее туда, чем оттуда, стрелкового, которое потом идет, как правило, на Ближний Восток. То же самое с Болгарией были. Прецеденты, то есть объемы большие. Ну, соответственно, и обратная связь может быть. Аглядальнік Александр Алесін мяркуе, што санкцыі на пастаўку зброі ў Беларусь абыходзіць параўнаўча нескладана. Регистрирует компанию, она там охотничье оружие закупает или спортивное оружие. Никто, так сказать, не испытывает никаких к ней претензий. А потом она транзитом переправляет уже под своими документами, уже в другую, допустим, Беларусь страну. Пытанні выклікалі і заўважаныя падчас здушэння пратэстаў польскія гумовыя кулі, вытворчасці якіх знаходзяцца ў пёнках, ды чэшскія светошумовые гранаты. Светошумовые гранаты, как правильно сказать, это, конечно, такая специфическая продукция, но не особо она ограниченная. Такую продукцию поставлять достаточно легко. Иногда ее в карманах возят, условно говоря. У мінулыя гады ўлады актыўна змагаліся з квадракоптарамі, якімі журналісты здымалі акцыі пратэсту з вышыні птушынага палёту, што дазваляла ім пярэчыць заніжэнне колькасці пратэстоўцаў з боку прэс-службы міліцыі. После митинга 30 августа были такие фото, где демонстрировалось, как с микроавтобуса классического, без номеров, ребята с радиоружья, так скажем, для радиоподавления беспилотников, ну, пытались, так скажем, противодействовать квадрокоптеру. Так вот, там было ружье не белорусского производства, Грозаер, либо Грозаер-2, а, скорее всего, по внешнему виду, китайская компания Джиад. Здесь стоит
отметить такую особенность. На митингах 2017 года было достаточно массовое снятие квадрокоптеров. Там порядка 18, если мне память не изменяет, там после одного из них было уведено, либо утеряно и так далее. Сейчас информация о том, что чей-то квадрокоптер увели, я, честно говоря, не вижу. И здесь скорее вопрос не в технических возможностях, сколько просто нет команды. З сайту дзяржаўных закупаў можна атрымаць уяўленне пра тое, як цягам пратэста ўлады падключалі дадатковыя сілы для змагання з вулічнымі пратэстамі. У разгар найбольш жорсткіх затрыманняў 11 жніўня Міністэрства ўнутраных спраў набыло 800 гумовых дубінак для вайсковай часткі ва Ўруччы. Нагадаем, там месціцца спецназ унутраных войскаў. Тэрмін пастаўкі быў надзвычай кароткі, з 12 па 14 жніўня. А яшчэ праз 3 тыдні з 2 па 3 верасня МУЗ закупае яшчэ 100 дубінак для кіналагічнай службы вайсковай часткі ва Ўруччы. Итак, что мы высветлілі на гэтым этапе доследу? Для змагання з паслявыбарчымі пратэстамі ўлады змабілізавалі практычна ўсе наяўныя сілы спецыяльнага прызначэння, у тым ліку армейскія, апрача бадай толькі спецназу памежнікаў. Яго прынамсі не прызнаў ніводзін апытаны намі адмысловец. Пры гэтым, прынамсі, першыя дні супрацоўнікі АМАП працавалі практычна без перадышкі, у некалькі зменаў запар. Наколькі гранічна цяпер змабілізаваны рэпрэсіўны апарат, можна меркаваць з таго, што палкі для разгону раздаюць нават сабачнікам, якія такім рыштункам ніколі не карысталіся. А колькі грошай каштуе такая мабілізацыя і наколькі доўга ўлады могуць фінансаваць утрыманне кантролю над сітуацыяй пры дапамозе сілавых рэпрэсій? Другі месяц беларускія сілавікі працуюць звышурочна. Насколько я понимаю, у нас силовики уже 2-й месяц без выходных работают, верно ведь, да? Вот. А за это нужно платить. Они получают для Беларуси хорошие деньги, поэтому выполняют эту грязную работу. Паводле шэрагу нашых крыніцаў, прэміі сілавікам у гэты перыяд ідуць ад 100 рублёў за змену, каб проста пастаяць у ашапленні, да 460 рублёў на дзень для тых, хто актыўна затрымлівае людзей. Колькі ж сілавікоў могуць атрымліваць названыя прэміі і колькі іх увогуле ёсць у Беларусі? А их у нас там, по стране, так в целом, если суммировать, то в пределах там 100-150 тысяч человек. Это с армией. Но это минимальная цифра, это никак не меньше. За час кіравання Лукашэнкі асноўны акцэнт дзяржаўнай палітыкі быў накіраваны не на вонкавую абарону, а на сілы ўнутранага кантролю, распавядае былы афіцэр КДБ Валерый Костка. Колькасць КДБ, яно прыкладна недзе захавалася, там 15-20, может 30% павялічылось. Тут не было такой подставы расширять и садить под кожны куст КГБіста. Яшчэ адна структура, якая непрапарцыйна раздзьмулася за апошнія чвэрць стагоддзя. Служба аховы прэзідэнта, распавядае вайсковы аналітык Ягор Лебядок. По разным оценкам, там порядка 1000 человек в этой службе безопасности работает. Туда идут далеко не последние люди. Отбор они, как правило, проходят из уже имеющихся, точнее, с учетом имеющегося опыта службы в других, так скажем, силовых подразделениях, армии, МВД и так далее. У 2020-м з бюджэту на тое, каб кіраўнік краіны спаў спакайней, беларусы выдаткавалі прыкладна 13 мільёнаў долараў на год, або каля 35 тысяч долараў на дзень. Сёлета, верагодна, сума будзе шматкроць вышэйшай. Здесь подход на охрану Лукашенко, так скажем, ай-яй-яй, какой критический. Логично, что здесь затраты будут большие. В сравнении с Литвой, где президенту относится нормально, и он относится нормально. У апошні месяц, як ужо гаварылася, на здушэнне пратэстаў былі змабілізаваныя бадай максімальныя сілы ў гісторыі Беларусі. Пачынаючы ад аховы прэзідэнта ў шыхтах на вуліцы, сканчаючы сабачнікамі з дубінкамі. Але гэта ўсё роўна не былі ўсе ўзброеныя сілы краіны. Не было заўважана памежных спецназаўцаў, наўрад ці шырока прымянялася армія, апрача дэсантнікаў. Вайсковы аглядальнік Александр Алесін ацэньвае колькасць касцяка рэпрэсіўнага апарату ў Менску прыблізна на 4000 чалавек. З іх АМАП каля 1500 чалавек. Звычайная міліцыя каля 1000, чалавек 300-400 унутраных войскаў, некалькі дзесяткаў алмазаўцаў і каля 1000 чалавек спецназу як армейскага, так і УВшнага. Калі браць усярэдненыя звесткі нашых крыніц аб прэміях, то толькі на даплатах за разгоны бюджэт марнуе па $500 000 за адзін дзень. Гэта без уліку выдаткаў на паліва, боепрыпасы і амартызацыю машын, якія аналітыкі лічаць пакуль неістотнымі.
Топливо на водометы, там, вывоз техники, да, расходники по пулям, ну, не так их много выпустили, на самом деле, это вообще копейки, там, одна пуля такая, ну, 2 рубля стоит, условно говоря. Светошумовые тоже их выбросили в первые дни, там, ну, 100, может, какую-нибудь, ну, сколько она там стоит, $100 максимум, это светошумовая граната. То есть это копейки, на самом деле. Выдаткі на медыкаў на першы погляд таксама параўнаўча невысокія, прынамсі ў параўнанні з даплатамі міліцыі. З 9 по 23 жніўня за медычнай дапамогай у лякарні па Менску звярнулася 1140 удзельнікаў пратэстаў, паведамляюць медыкі на ўмовах ананімнасці. Агулам гэта магло каштаваць бюджэту каля $1 мільёна рублёў. Плюс звышурочныя для медыкаў, якія прынамсі 4 дні працавалі ў кругласутачным рэжыме. Колькі даплочвалі медыкам, распавядае лекар-рэаніматолог Андрей Витушка. 10 в районе там 100-150 рублей и больше, в зависимости от квалификации специалиста. Там так само есть своя градация. Ідуць бюджетныя грошы на ліквідацыю наступстваў пратэсту ў добрапарадкаванні гораду. Оплатить надо, чтобы люди понимали, если ты нагадил, если ты что-то поломал, пожалуйста, восстанови за собственный счет. Насамрэч, першую вітрыну ў Менску разбілі толькі пасля 4 тыдняў пратэстаў. І зрабілі гэта міліцыянты ў цывільным пад кіраўніцтвам кіраўніка галоўнага ўпраўлення па барацьбе з арганізаванай злачыннасцю Мікалая Карпянкова. Прыхільнікі перамен неадкладна адрамантавалі бясплатна разбітую шыбу і кампенсавалі кавярні упушчаныя прыбыткі, стаўшы ў чэргі па кубачак кавы. Ніхто не кампенсаваў грамадзянам ані сапсаваную сілавікамі маёмасць, нават тым людзям, якія не бралі ўдзелу ў пратэстах. Пожалуйста, стойте! Все стоит! Адзначаюць назіральнікі надзвычайную чысціню на вуліцах пасля шматтысячных мітынгаў, дзякуючы высілкам самаарганізаваных валанцёраў. Бюджэтныя выдаткі ідуць бадай толькі на камунальнікаў ды сілавікоў, якія зачышчаюць горад ад бел-чырвоных белых стужак ды балёнікаў. Але найвялікшы эканамічны ўрон ускосны, кажа Александр Лукашенко. Основа всех этих так называемых протестующих люди с криминальным прошлым и сегодня безработные. Напрягли экономическую обстановку вот эти хождения по улицам, так называемые акции, митинги. Никто же деньги из них не считает. 500 миллионов-то уже мы видим потери, а сколько косвенных будет потерь. Сапраўды, адзін з найвялікшых коштаў для дзяржаўнай скарбонкі ад пратэстаў – гэта зварочванне інвестыцый і ўцёкі капіталу. Калі ситуация не полепшится, мы не будем больше инвестовать в Беларусь. Гэтак можа быць, тому что мы не можем инвестовать в Украину, где люди живут у страху. Гэта немагчыма. Апрача атмасферы беззаконня, масавы адток айцішнікаў быў выкліканы і адключэннем інтэрнэту. Дарэчы, паводле ацэнкі онлайн-сервісу NetBlocks, дзень без інтэрнэту каштаваў Беларусі больш за $50 мільёнаў наўпроставых стратаў, без уліку рэпутацыйных. Пазней усе мабільныя аператары прызналі, што адключалі сувязь на патрабаванні ўладаў. Раней Лукашенко сцвярджаў, што інтэрнэт адключаюць неназваныя дыверсанты з-за мяжы. Кому-то не имется, призывают выходить на улицы. Даже из-за границы отключают интернет. Для того, чтобы вызвать недовольство населения, начали блокировать за границей интернет. Вот сейчас разбираются наши специалисты, откуда идет эта блокировка. Поэтому, если интернет плохо работает, это не наша инициатива. Яшчэ одно наступства – ускладненне атрымання крэдытных ліній з захаду, як ад міжнародных донараў, так і на фондавых рынках, дзе кошт пазыкаў істотна павялічыўся. Прычына, пакуль беларусы масава дэманструюць, што не прызнаюць легітымнасць дзейнай улады пасля выбараў, інвестары сумняюцца, што афіцыйны Менск зможа вярнуць тыя грошы, якія спрабуе цяпер пазычыць. Итак, что мы высветлили по выніках нашего доследу? Подобно, что белорусский репрессивный аппарат працуе близко максимальной своей мобилизацыйнай магчымасці. Про это можа сведчыць тое, што гумовыя дубінкі раздаюцца ўжо нават кінолагам, то бок сабачнікам. Але касцяк падраздзяленняў спецыяльна прызначэння працуе пакуль збольшага без бояў, а многія нават ахвотна. Перадусім з-за высокіх прэміяў у гэты перыяд, таму яны бачаць у гэтым шанец істотна палепшыць свой дабрабыт, напрацаваць на новую машыну ці ўзнёсак за кватэру.
Але тая мабілізацыя, якой вымагае кіраванне краінай праз сілавую акупацыю, каштуе вельмі шмат грошай, якіх у скарбонцы ўжо няма. Улады ўлазяць у бюджэтныя дэфіцыты, але кожны новы тыдзень пратэстаў падрывае іх магчымасць фінансаваць сілавы апарат праз бюджэтнае паступленне і замежнае пазычэнне. Новое расследаванне Белсату ў праграме «Давайте разбираться» вы можете паглядзець таксама на Smart TV і ў групах Белсату на Ютубе ды сацыяльных сетках.